Вітаю, дороженькі! Сёння я ўпершыню буду варыць пілснер. І не просто так варыць, а каб прыняць удзел у конкурсе Best Brew Challenge 2024, які пройдзе летом у Германії. Па умовах конкурсу трэба зварыць піва гатунку Helles, ужываючы солод Best Malts, а таксама улічваючы закон аб чысціні піва, які існуе ў Германії. Вось, таму шмат у мяне сёння працы будзе, і я не хачу адцягваць увагу сваю, і таму вялікае відэа пісаць не буду. Але калі ў мяне штосьці атрымаецца з гэтага годнае, я потым зраблю яшчэ такі гатунак і пакажу вам, як рабіць такое піва дома наўпрост. Ну, готуем! Пакуль